Ну что вы там? Чекайте, не збираю. Заходим. Это тобі, тобі. Води треба налить. Нема нічого. Тєвка. А ти там чого? Трималася ж ти, ні? Побегла. Бьете. Ой, это самая лысенькая. Знеслась она. Таки добр. Один. Два. Блин, и угол мне. Треба подсыпать. Уже больше докладно почистить, коли цалком уже чистить и менять, а так как яйки не засратые были. Видите, что я подумал, не буду я косить, что дурны, як спочатку, то косить там, где дом, где бассейн, дети там гуляют перед домом, бо за это пролетает. Все, остатнее хай нарастає, буде что подсыпать куркам, да и молочай уже расте там. Шмат, ды травы, курки ядуть, им подобається. Приколітесь, я поставив запис, думав, зараз здиму, як я професійно здимаю ягоди, ну, потім на поскореній. Вертаюся, а ніфіга не здимає, пише перегрев. Не, перегревся смартфон. Офігеть. Ну, короче, кустик маленький, і вона ще там місцями не дозрела. У мене вже ціла ветерка. Назбирал. Бачите, і яка проблема? Типашна. Вона ніяк дивно зреє, що частка чорна і вже осипається, і шмат яшчэ зеленых. Бок збирав, яка позрела. І яшчэ кульки. О! Постелив. Добре постелив. Все. Подавалось мягко. А головное, бачите, в чем сенс? Чистая. Нюка как. Все. Добренько. Кольки это? 2, 3, 4. Ну, по такой спеке, конечно, 4 это вельми добро. А потом я им кіно включу. Парк юрського періоду. Ну, як би неділя, як би без гэтага. Але пакуль мы цяпліцы там палівалі, вуглі крыху падшоўк. Да і, шчыра кажучы, дрэва там такое хутка гарачае. Там мы будем венджить. Так-то лепше. Зараз. И подсмажится, и подвенджится. И будет смачно и пригоже. Что слизь. Фу. Ого. Який з вас динозавр гэта знес? Ты? Малайчина. Якое. Ну что, вот такие вот понедельник.
першай палове дня мы з'ездзілі у траўму з жонкай, ёй знялі гіпс, паглядзелі і зноў яго заматалі яшчэ на 2 тыдні. Ось. А мы чакалі, што гэта будзе тыдзень, максимум там. Яшчэ некалькі дзён. Ось. Потым прыехалі, мелкая, хачу да бабулі. Окей, павёз да бабулі. І зараз 4 гадзіны вечару. Я не рабіў, вось толькі еду яшчэ буду. Ну, все роўна ўвесь дзень ужо пайшоў. Карацей, заеду камбікорма возьму, там, бо крыху засталося. Заехаў, панядзелак, выхадны. Еду вось такі. Спадзяюся, яшчэ нешта паспею зрабіць, бо заўтра у нас абяцаюць дождж і нават навальніцу. Што я параблю? Нічога я не параблю. Карацей, лячу, нешта зраблю і будзем бачыць. Сабраў за сабой чаргу цэлую. Дзе тут мышы карыцца? Карацей, якія навіны? У нас няма святла і не будзе цэлы дзень. Уже палова прайшла, і гэта, падаецца, не апошні раз будзе, бо і папярэдзілі, што вы адключаць. І нам слупы там развезлі, накідалі па вуліцы, нешта намецілі. Карацей, будуць мяняць лінію, атрымліваецца. І мы час ад часу будзем без святла. Але на цэлы дзень, гэта ж куды это там халадыльнік, маразілка, ўсё гэта размарозіцца. Все, паставіў, будзе працаваць. І тутака будзе стаяць увесь гэты час. У фортку закіну, завядзем на пару гадзін. І вады ж няма без электрычнасці, бо насос не працуе. Такія справы. Все, з першага разу завёўся. Сам прикол, што гэта тая ж фірма, што і бензакоса Триммер. Вот тая, ведь заводится, а гэты во. Так і добра, бо без яго на вёсцы гэта так сабе, конечно. Это абавязковая рэч. Тут палова баку, гэта добра. І каля 9 літраў яшчэ на сёння і на заўтра таксама хопіць. Гэта, конечно, да. Бо заўтра мяне не будзе. Жонкі прыйдзецца неяк самой. Трэба, мабыць, вечарам дазаправіць. І хто туды з вас нясецца? Гэта не яна насесть. Хулиганки. Ну что, нам дали святло, а вось дождю не дали. Выглядае так, что мы будем увечары поливаться. А зараз я зраблю нейкі экскурс, як у нас справа. Ай-яй-яй, якая прыгажосць. Гляньте, які. Ой, гэта я съем. І гэта з'ем. Які смачны, але яшчэ не дазрэлы. Окей. Музыка у нас. Все. Гляньте уже. Хутка будзе, хутка. А што гэта? Часнок. Часнок, бачыце, пагарэў. Цыбулі таксама нешта прыпякло. Так, бульбачка. Яшчэ. Там же таксама ёсць агрэст. Толькі другі. Гэта як выглядае? Гэта, бачыце, нейкі такі. Нібыта не круглый. Где ракурс? Бачите, ніякого ракурса нема. Что за говно? У меня смартфон стары, бачите, у яго дальназоркасць. Не дозрел. Слабаты. Карацей будзе. Уже гэта месца дозреваем. Паржа. Идем. Памятаеце, як он вымерз, і там нічога не было? Ой, які куст.
ідзем у цеплічкі. Так, гэта памідоры дасаджаныя ўжо потым. Бачыце, уже ветачкі, бульбачка. Ага, гэтыя, гляньце, гэтыя у нас уже хутка будуць. Ну, што у нас тут далей? Бачыце, колькі іх тут, ага. Так, гэта таксама, наколькі я разумею, дасаджаныя агурчыкі. Гэта зараз спякотна. Сёння ось я нарабіў. Мы выпаўзлі крыху папрацаваць, але як спякотна яна збегла і не паспела яшчэ іх заматаць. Там будзе замотаныя. Так, гэта перцы. Гэта перцы. Ці ёсць тут? Ёсць. Бачите? Ёсць. Так, хвилиночку. Трэба было працярэць, мабыць. Так, гэта вялікія нейкія, бачите? Нешта ёсць, кветачка ёсць. Ось. Кукуруза. Неякі таксама не вельмі, але у нас, бачите, якая трава? Во, причем гук, чуете? Такая мягкая, некая, цікавая, конечно. Трава, але шмат. Сюди куры, але яны і кукурузу з'едуць нафиг. Так, далей. Гэта што? Не памятаю, што гэта. Вось такі вялікі. Горкі. Гэтыя подвязалі. Бачыце, сёння уже полезли у вышыню. Пакуль нічога не бачу. О, а тут бачу. Гляньте, які прыгажунчыкі. Яшчэ адзін. Всё, пачаліся. Ну, як сказаць. Так, тут. Што у нас тут? Таксама, гляньте, ёсць. І ідзем у самую галоўную. Цяплічку адразу нарываемся на памідоркі, зноў памідоркі. Так, увогуле іх вось столькі. Гэта 8 метраў. І недзе кветкі, а недзе самі бачыце, што так сама укропчык. Крапіва нам не трэба тут, але яна ёсць. Расце усім памідорак. Ой, а пах. Гэта аварыя. Все, ставлю на паузу. Там яшчэ салат. Карацей, все. Зараз пабегу за жонкой. Альбо сам нешта зраблю. Окей, я нікуды не пёг. Думаю, трэба... Не, я ей скажу, конечно. Скажу, глянь, як я зрабіў. Все, ее привязал. Поднял, каб не валялася. Ну, так тут только у нас крыху зеленухи. Як я уже тут успотел, ёкарн. Але джунглі. І гэта яны толькі пачалі. Бо гэта будзе просто даверху і месцамі, мабыць, яшчэ прыгібацца будзе 100%. Памідоры жонка вырошчвае, конечно. Ой, які ціск. У вачах ажно. Крыху паходкам з бульбачкай папрацаваў. Прикол у тым, што мы яе пасадзілі пазней, мабыць, на тыдзень чым усе. І мы такія, не, холодна ж было, холодна. Навошта гэта рабіць, калі холодна? А самі проста не паспявалі. Але ж, трэба прыдумаць нешта, каб не выпендрываліся. Вось, карацей, там увогуле яшчэ некалькі радоў туды зацяпліцца. Там амаль на 2 тыдні спазніліся. Просто не паспявалі, але бачыце, якая прыгожая. Адно, што трава дурная, гэта пры. Просто там такая ж, як там на кукурузе. І слухай, сюды ідзе гамна кусок. Некалькі штук зняў, і ўсе знаходзяцца спачатку недзе. То бок я так і кажу, суседскія, бо чым далей і няма. Ну і зноў, бачыце, што яны робяць. Дзе там галава? Кінулі гэту хрень, не шчаміся. Это уже не першы раз. Такі ўжо долбазаўры.
Нечто мне солярой тягне. Недзе у меня ўсё сячэ. Эх, не поспеваем нічога. Короче, все, приехал на працу, напарник гуляє. Пристає, проходу мне. Короче, я зараз сегодня хочу обмерить, ну, раму, кольки она шириня, довжиня, який кавалок мне треба наварить замест пошкодженого там. И вот таких два кронштейна мне треба зробити, ну як таких, ну, і он тут така яшчэ была такая. Короче, вот что у меня засталося, а мне треба два таких зробить буде, и уже как подвару раму, приварить до рамы и уже все присандалить рессоры. Вот. І так, що з плану на день, это ще насос поглядеть, нечто не працює, это как якого ручайок типу. Ось, і все, монтажом треба займатися, тому відео на гэты випуск. Усё, вялікі дзякуй, што даглядзелі, вялікі дзякуй спонсорам. Для спонсоров у меня крыху подолженная версия. Не забывайте тиснуть падабайки, обовязково, каб прасоўваць відео, бо ютубчик так з нами беларускамоўнымі там неяк так. Вось, што яшчэ? Яшчэ раз дзякуй, побачимся. Як стаць спонсором і дапамагчы каналу будзе ў апісанні. Все, яшчэ раз. Усім доведення. Ну и что ты? Как? Что ты? Ну что ты робишь? Хвостом гэтым бум-бум. Як бітый. А да, мы таксама ж дачакаліся навальніцу, якая якраз вечарам і пачалася. Мы ледзь атрымалася з Цібетам збегаць, пакуль яшчэ не моцна ліў дождж, а ён баіцца грому і маладак. Вось, ну так, хутенька збегалі, выгулілись, і потом як лупанула. Просто такі шум па даху, дажджу, молніі гэты. З громом святло выключалася на некалькі секунд, а потым увогуле адключыўся інтэрнэт. Ну, так, дачакались, карацей. Дала дык дала.